іжнародная выстава залатая кока 2019 прайшла ў гомелі. У прасторнай залі палаца чыгуначнікаў сабраліся самыя прыгожыя прадстаўнікі кашэчых з рэгіёнаў Беларусі, рассіі, Українкраіны і краін-прыбалтыкі. У выставе ўдзельнічалі чэмпіёны свету: скотіш-фолды, майн-куны, рэхдолы, бабтэйлы, усяго больш як 80 парод. Тытул місі котка заваявала канадскі сфінц па мянушцы Луна. У лістападзе ў мінску яна будзе змагацца за тытул залатая кошка Беларусі. Калі вусатая прыгажуня з гомеля пераможа, яна прадставіць нашу краіну на выставе залатая кошка свету.